У Гомелі з'явілася першая велашкола для дарослых. Яе арганізатары – актывісты грамадскага аб'яднання «Велагомель». Далучыцца да ініцыятывы можа любы жадаючы. Для гэтага трэба пакінуць заявку ў сацыяльных сетках арганізацыі. Прадстаўнікі «Велагомеля» прызначаць час пачатку трэніровак. Навучанне праходзіць на пляцоўцы каля гарадскога цэнтра культуры. З кожным вучнем працуе асобны інструктар. Дарэчы, арганізатары запрашаюць вопытных гомельскіх веламатраў далучыцца да праекту ў гэтай якасці. За першы месяц працы велашколы навучыцца ездзіць на велосипедзе выказалі жаданне больш як 60 чалавек. Заняткі будуць працягвацца, пакуль дазволіць надвор'е. А па закрыцці сезону ўсім удзельнікам праекту уручаць сертыфікаты і падарункі ад веламагазіна. Мы решили открыць велашколу для того, чтобы обучить всех тех, кто не умеет кататься, ездить на велосипеде. Потому что, как оказалось, таких людей на самом деле очень много. Не у всех был в детстве велосипед, и многие взрослые, будучи взрослыми, не знают, куда им обратиться, как им научиться, и многие мечтают научиться ездить на велосипеде. И мы им помогаем. В Беларуси этот проект не уникальный. С 2014 года Минское велосипедное общество в Минске обучает езде на велосипеде. И вот в этом году для Гомеля этот проект уникальный.